напишет вірш, які стаў асновай гэтай песні, напісаў Джон Кібен Кейсі, прысвяціўшы яго аднаму з ірландскіх паўстанняў. Мне хацелася бы правесці паралелі паміж ірландскай гісторыяй і беларускай і прысвяціць гэты пераклад усім іншаму паўстанню, паўстанню лістападаўскаму 1830-31 году, і адпаведна змініць некаторыя імёны і месцы, якія узгадваюцца ўласныя там у ірландцаў. Скажите, пане Плятер, спешка гэтая на что? Блішуць вочы маладые, сяячы жванье шок. Стихне, браце, ты загад мой есці будзеш грамаце. Косы мусяць быць узняты, толькі месяц узыдзе. Толькі месяц узыдзе, толькі месяц узыдзе. Косы мусяць быць узняты, толькі месяц узыдзе. Пані Плятер, дзе адбыць замусіць збор? Дзеці віна ад веку кружыць вакол браслаўскіх азёр. Яшчэ некалькі загадаў родны спеўкаю вас вядзе. І каб косы былі скацелі, толькі месяц узыдзе. Толькі месяц узыдзе, толькі месяц узыдзе. І каб косы былі скацелі, толькі месяц узыдзе. У пахіленых хацінах не заплющваюць вачэй. У чаканні ўсходу поўні сэрцы біліся шпарчэй. Каманчуецца ў прысадах быццам грозны рык зуброў. Не ад тысяч вострых косаў адбіваецца святло. Уздоўж дзвіны ў бок дымабурга ружыць песня грамады. Пад пагоняй і каронай вызваляе гарады. Смерць продажникам наперад паховаўся ворог те. За свободу снимем косы, только месяц узыдзе. Только месяц узыдзе, только месяц узыдзе. За свободу снимем косы, только месяц узыдзе. Ты, кто бился за родзіму, напаткаў неўдзячны лёс. Сніч надзеі хорай рос, 31-й год прынёс. Толькі прыйдзе час, героі зноўку з'явяцца на свет, што таксама возьмуць косы і за песняй пойдуць вслед. Толькі месяц узыдзе, толькі месяц узыдзе, што таксама возьмуць косы, толькі месяц узыдзе, толькі месяц узыдзе,